Радыкальны рух узяў, правёў дыверсію супраць наймітаў ПВК Вагнера. Такую інфармацыю напярэдадні апублікаваў шэраг незалежных медыа, у тым ліку наш тэлеканал. Пазней стала вядома, што відэа рэйду на чыгунцы ў Асіпоўіцкім раёне магло быць фэйкам. На кадрах бачна, як меркаваныя партызаны з нацыянальнымі сцягамі закладаюць на рэйках башмак, прыстасаванне для пускання цягнікоў пад адхон. Пры гэтым паводле маніторынгавай групы «Беларускі гаюн» відэа мае шмат супярэчнасцяў, што могуць сведчыць пра наўмысную правакацыю. Па-першае, заяўленая лакацыя так званай дыверсіі Асіповіча не адпавядае рэчаіснасці. На відэа бачны пад'езд да чыгуначнай станцыі «Лунінец». Па-другое, вагнераўцы, якія супраць якіх нібыта і накіраваная дыверсія прыбылі ў нашу краіну аўтатранспартам, а не цягнікамі. Пры гэтым версію гаюна пра тое, што стварэнне відэа магло быць аперацыяй КДБ ці губазіку зняпраўджваюць кіберпартызаны. Уласна, згодна з заявою кіберпартызанаў, яны здолелі верыфікаваць сапраўднасць руху ўзяў, аднак застаюцца і пэўныя пытанні. Гэта з высокай верагоднасцю амаль што дакладна людзі не звязаныя з губопікам ці іншымі беларускімі структурамі. Гэта сапраўдны рух, але напрамую кіберпартызаны з імі пакуль не супрацоўнічалі. Што наконт непасрэднай дзейнасці гэтага руха, мы таксама не ведаем пакуль што дэталяў. Мы проста іх пакуль што верыфікавалі, але наконт нейкай актыўнасці, планаў і гэтак далей мы не можам каментаваць, бо самі пакуль што дакладна не ведаем. Будзем трымацца, калі гэта магчыма, на сувязі, таму што улічваючы ўсе пратаколы бяспекі, зразумела, што рознага кшталту падпольныя групы стараюцца быць максімальна асцярожнымі. Александр Азараў, кіраўнік байполу нашай студыі, ўжо з'явіўся. Вітаю, спадар Александр. Добрый вечер. Напэўна, бачылі гэтае відэо, каментавалі яго ўжо медыа. Што вы думаеце наконт гэтай дыверсіі руху супраціў узяў? Ну, па-першае, я думаю, што ніякай дыверсіі не было. Там ніякай дыверсіі не паказана. І па-другое, гэта акцыя скіравана, гэты ролік скіраваны на дыскрэдытацыю беларускіх партызанаў, а таксама ўсяго беларускага дэмакратычнага грамадства. А чаму не было самой дыверсіі? Што там не так? Ну, уявіце сабе, каб была дыверсія на самой справе. Па-першае, аб гэтым бы даведаліся чыгуначнікі, раз. Людзі, якія ехалі ў цягніку 2, іх сваякі 3, вартавальныя службы 4, спецслужбы 5, мясцовыя жыхары 6. То есть гэта бы акцыя была вядома, каб там нешта было. Ну і таксама канал «Гаюн» знайшоў тое самае месца, і дзе не відаць ніякіх пашкоджанняў. І рэальна так акцыі не праводзяцца, і на самой справе гэта дыскрэдытацыя. Бо калі памятаеце рэйкавую вайну, тады акцыі праводзіліся так, каб не пашкодзіць, каб не пацярпелі людзі. Ось. А тут показан дызель, электрычка, дзе едуць цывільныя грамадзяне. Ніхто не будзе займацца супрацьдзеяннем, праводзіць нейкія акцыі супраць звычайных беларускіх грамадзян. Тым больш, што вы казалі, што звыкла не фатаграфуюць, не робяць відэа падчас дзеля мэтаў бяспекі. Тады як даказаць, як можна уласна заявіць пра тое, што хтосьці зрабіў такую дыверсію? Калі раней праводзілася рэйкавая вайна, была забаронена катэгарычна, мы казалі ўсім ні ў якім разе не рабіць фотаздымкі і не здымаць відэа, бо могуць спецслужбы вылічыць і затрымаць людзей. Звычайна, калі былі якісь фотаматэрыялы, то гэта рабілі самі чыгуначнікі ці мясцовыя жыхары, калі ўжо пасля гэтых падзеяў бачылі, можа быць, тыя, хто рамантаваў гэтыя шафы і так далей. Але не тыя самыя грамадзяне, якія ўдзельнічалі ў акцыях. Разам з тым, кіберпартызаны верыфікавалі гэтую групу супраціву і сказалі, што яны не маюць нейкага дачынення да спецслужбаў, да губазіку прынамсі. Тады да каго яны могуць мець дачыненне, як вы лічыце? Я не думаю, што іх так лёгка верыфікаваць. Што перашкаджае напісаць кіберпартызанам са спецслужб, стварыць нейкі аккаунт, напісаць, што мы партызаны беларускія нечым займаемся. Як вы іх верыфікуеце?
Реально. Гэта яшчэ, так разумею, у працэсе, але пакуль што ў іх няма такіх падставаў, уласна. Спадар Александр, яшчэ цікава, што б хацелася б сёння абмеркаваць. Александр Лукашенко сёння падчас нарады Саветам бяспекі звярнуўся да кіраўніцтва Польшы. Давайте паслухаем, што ён казаў пра гэтак званых беглых. В апреле Варшава уведомила о решении не выполнять договор об обычных вооруженных силах в Европе в отношении нашей страны. Это фактически последний юридически обязывающий международный акт в сфере контроля над вооружениями. А вот это уже опасный шаг. И мы всегда должны руководство Польши об этом предупреждать, чтобы потом больно не было. И, в принципе, как мы должны на это все реагировать? Я уже не говорю о подготовке на их территории наших беглых для осуществления военного переворота в Беларуси. Опять же, хочу предупредить, что в этом плане мы ни с кем церемониться не будем. Спадар Александр, напэўна, гэта ўсё ж такі Лукашенко намікае на план перамога і на тых людзей, якія, уласна, праходзяць вось падрыхтоўку адмысловую. На якім этапе зараз гэты план знаходзіцца? Значит, мы далей працуем по гэтым плане. Падрыхтоўка ідзе, але сказаць, што нас рыхтуюць польскія ўлады, літоўскія ці украінскія, гэта неправда. Яны ні ў якім чыне не ўдзельнічаюць у гэтых справах. Тут можна самім у рамках польскага заканадаўства, напрыклад, прыйсці на тыя самыя палігоны, заплаціць грошай і займацца. І гэта могуць займацца не толькі беларусы, але і украінцы, і там грамадзяне іншых краін. Беларусы не парушаюць мясцовае заканадаўства, а, як мы ведаем, у Еўразвязе нічога ты не зробіш, калі чалавек не парушае заканадаўства. Это не Беларусь, дзе можна любого чалавека ўзяць, калі табе не хочацца, каб ён знаходзіўся ў Беларусі, як і рабілі спецслужбы, і выкінуць яго з краіны. Ось, калі беларусы нічога не парушаюць, значыць, яны жывуць спакойна і робяць сваю справу. На ваш погляд, чаму Лукашенко ўвесь час вось хвалюе гэтае пытанне, кожны раз он да яго звяртаецца, ось і зараз зноўку узгадаў? Лукашенко баіцца толькі сілы. Мірныя пратэсты яго не хвалююць. Першая задача КДБ, мы ведаем, гэта каб беларускія дэмакратычныя сілы не стварылі нейкія ўзброеныя сілы і для барацьбы з рэжымам Лукашэнкі. Вось яны якраз у гэтым напрамку працуюць, і калі нешта ствараецца, добраахвотнікі ва ўкраіне, там харугвы у Польшы, там у Літве і яшчэ што-небудзь такое, то яны вельмі хвалююцца, бо яны баяцца на самой справе сілы. Яшчэ одну тэмку хацелі б з вами абмеркаваць. Не так даўно вы выклалі на сваёй старонцы ў Фейсбуку свае юнацкія фотаздымкі з чырвона-белым сцягам, і там нейкая нават адбылася дыскусія, некаторыя не паверылі, кажуць, што гэта фоташоп. Раскажыце вось пра гэтыя здымкі, чаму вы іх выклалі, як яны да вас вось патрапілі? Я так разумею, што яны былі дзесьці ў Беларусі. Гэтыя здымкі калі з'язджаў з Беларусі, я іх не знайшоў, але іх знайшлі супрацоўнікі Губазіка, бо яны выклалі на сваім канале, зрабілі ролик пра мяне, як заўсёды, і там яны ў пачатку ролика выклалі гэтыя здымкі. Дзякуй ім за гэта, я іх якраз зрабіў і выклаў сябе на старонцы. Вось, значит, фотаздымак, дзе я са сцягам, гэта ў мяне дома. Я нават не памятаю, калі я, можа, яшчэ ў школе вучыўся, год 94-й, там, дзесьці так. То на мітынг, то вельмі вядомы мітынг, акцыя, Чарнобыльскі шлях 96-го года. Я памятаю, калі там была УНАУНСО, там, бачыце, там украінскіх сцягаў шмат. Так, бо некаторыя заўважылі, што нібыта тады з украінскімі сцягамі ніхто не хадзіў на такія акцыі. Не хадзіў. УНАУНСО тады прыехала, і яна дапамагала беларусам праводзіць акцыю пратэста, і ў той час яны нават паказвалі, як я памятаю, як разбіваць міліцэйскія шэрагі. Ось. І я якраз быў у гушчы гэтых падзеяў і ўсё это бачыў. Перавернутыя машыны міліцэйскія, акрываўленых беларусаў, якія былі збіты падчас гэтага, яны абвёртвалі галовы там адзежай. Усё я гэта бачыў, і гэтыя здымкі былі мне вельмі дорагія, я іх шукаў, але вось знайшлі вашыя былыя калегі, так? Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Александр Азараў, кіраўнік BuyPol, быў у нашай студыі. Яшчэ раз звернемся да Лукашэнкі, але праз хвілінку.